Гінеколагі працуюць больш з жыццём, чым са смерцю. І мне падалося, што ў Амерыцы мяне чакае вось гэта амерыканская мара. Да мяне прыходзяць жанчыны з тым, што ім трэба дастаць гэта мёртвае дзіця, там, эмбрыён. Як ты гэта вывозіш? Жанчынам не даюць абезбольваючы, напрыклад. А зараз внимание, шок-контент. Усе галоўныя дактары — гэта заўсёды мужчыны. Не этычна, Дзеці з прабіркі, не этычна. Недавно я вырезала внематачную цяжарнасць. Гэта, канешне, было неверагоднае адчуванне. Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Цямчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Прывітанне, меня зовут Саша Гваздёва. Я зараз працую доктаркай у адной маленькай ЦРБ, як я жартую, цэнтральнай раённай бальніцы ў Чэхіі. І ты казала, што это в Чэхіі каля, то бок невялікая вёска, гэта ці... Это невялічкі горад, 50 тысяч чалавек. Я яго параўноўваю Беларусі з, скажем, Асіповічамі. Я гінеколог, акушер-гінеколог, і гэта моя першая праца у медыцыне, і я планую спецыялізіравацца трошкі больш, і маёй марай з'яўляецца сфера рэпрадукцыйнай медыцыны. Я, ведаеш, зараз так хачу тебе распытаць, як ты да гэтага прыйшла, таму што я ведаю, цябе мы з тобой пазнаёміліся, калі ты ў ліцэі вучылася на гістарычным. Для мяне гэта выглядае не зусім, то бок там. Я, напрыклад, была філолагам, я потым пайшла ў універсітэт культуры, і то бок все роўна моя некая прафесія, яно все роўна было, і зараз павязана больш такой гуманітарнай, дысцыплінай. І тут такі для мяне гэта выглядае як такі досыць, такі прям пераход. Можаш трошкі распавесці, як гэта адбылося? Так, канешне, гэта вельмі цікавая гісторыя, пра якую можна размаўляць 2 хвіліны, а можна 2 гадзіны. Але адбылося так, што пасля ліцэю у мяне было яшчэ некалькі гадоў падумаць, кім мне быць. Я насапраўды вучылася ў ліцэі на гістарычным факультэце. Ўсё жыццё, прынамсі да 20 гадоў, я была гуманітарыем, я любіла гісторыю, эканоміку, всякое такое. Вельмі гэтым цікавілася. То бок врачом ты не хацела быць? Врачом я ўвогуле не хацела быць, не ведала, што так можна. Я была там беларускім прэзентантам на алімпіядзе міжнароднай па філасофіі. Але адначасова з гэтым мне падабалася біялогія і ў ліцэі, і ў маёй адукацыі пасля, калі я вучылася ў міжнароднай школе ў Галандыі, дзе трэба было браць розныя прадметы з розных сфераў, не толькі тое, што табе цікава. Я вось узяла з навукаў, я ўзяла біялогію, і мне вельмі зайшло, і я прямо кайфавала кожны раз на уроках біялогіі. Ты, атрымліваецца, пасля ліцэя у цябе была міжнародная школа нейкая, да? Ты ще кажаш, што было пару год падумаць. Ты не паступала, атрымліваецца, ці як гэта адбывалася? Так, на шчасце, мне не было такога моманту, як у большасці беларускіх падлеткаў, калі ў 16-17 гадоў вам трэба браць свой шлях на, абраць адукацыю, пайти ва ўнівер і абраць сабе прафесію. Пасля ліцэю я атрымала 2-гадзічную стыпендыю на навучанне ў каледжах аб'яднанага света, UWC. Это такая сетка каледжаў па ўсім свеце, 18 каледжаў, я атрымала стыпендыю ў Нідерланды. Вось, у гэтых каледжах я навучалася яшчэ 2 гады і атрымала дыплом міжнароднай старэйшай школы International Baccalaureate, который мне пасля дазваляў без нострыфікацыі, без розных пацверджанняў дыпломаў паступаць ва універсітэты ў Еўропе, ў Амерыцы, што я і зрабіла, чым я і скарысталася. І вось на той момант ты там абрала адзін з курсаў та біялогію? Да, таму што было такое патрабаванне. У меня быў профільныя прадметы: гісторыя, эканоміка, англійская літаратура. Акрамя гэтага трэба было вучыць штосьці з навукі, штосьці з матэматыкі і яшчэ нейкае мастацтва, каб быць разнакаліберным чалавекам. І ўжо потым ты трапіла ва універсітэт медычны. Гэта яшчэ было не ўсё. Не ўсё. Вот я ведаеш, я думаю, што тут нейкі павінен быць яшчэ. Так, на гэты момант мне было, напрыклад, 20 гадоў. Я скончыла міжнародную старэйшую школу і паставіла пытанне, куды паступаць далей. Ужо трэба было паступаць ва універсітэт. Ужо ва школе я правучылася 13 гадоў у суме. Хаця, калі я ехала вучыцца ў Галандыю, я не думала пра тое, што я хачу далей паехаць вучыцца ў Амерыку, але з гэтых школаў UWC ёсць добрыя стыпендыі на навучанне ў амерыканскіх універсітэтах. Так атрымалася, што мне нейкім чынам гэта ўсё запепеліла мае вочы, і мне падалося, што в Амерыцы мяне чакае вось гэта амерыканская мара. І я абрала адзін універсітэт, мне падалося, што вось гэта мой шанец у жыцці, калі туды не паступлю, то все прапала. І гэтым універсітэтам аказаўся такі коледж ліберальных мастацтваў, Liberal Arts College. Гэта такая сістэма вышэйшай адукацыі ў Амерыцы. Ён знаходзіўся ў прадмесці Лос-Анджелеса ў Каліфорніі. І тады я паехала туды, але ўсё яшчэ гэта не была медыцына.
Ну і гэта сістэма вельмі падобная на маю папярэднюю сістэму, дзе ты сам абіраеш сабе прадметы і сам складаеш нейкія так званыя majors, твае спецыялізацыі. Але ўсё роўна мы не размаўляем пра нейкую прафесію, якую ты атрымліваеш. Ты атрымліваеш бакалаўрыят у нейкай сферы. Гэта адукацыя зноў накіраваная на тое, каб ты стаў вельмі рознабаковым чалавекам. Напрыклад, ось у першым семестры, калі туды прыехала, мой пакет прадметаў выглядаў так: генетыка, экалагічны тэатр, іспанская літаратура і псіхалогія. Акрамя гэтага гучыць як просто этот можа так прекрасна. Да, і вось гэта быў мой пакет прадметаў, который я меняла. Гэта я яшчэ некалькі прадметаў акрамя гэтага паспрабавала і меняла іх да апошняга, пакуль можна было мяняць па правілах. І для мяне, як для чалавека даволі канкрэтнага, гэта было вельмі складана апыніцца ў такой сітуацыі вольнага выбару, калі ўсё залежыць ад цябе, а ты такі чалавек, который табе ўсё цікава. У выніку астаешся вось такім наборам прадметаў. Было там 64 розныя спецыяльнасці, якія можна было сабе стварыць, 600 розных курсаў, якія трэба было абраць, і для мяне аказалася гэта вельмі складаным. Мне было складана думаць, што я не вучуся для канкрэтнай прафесіі. Я не ведаю, кім я буду. У гэтай Амерыкі трэба будзе шукаць свой нейкі там унікальны шлях. І аказалася, што для мяне гэта вось было для маёй асабістасці вельмі даволі пакутліва. Нас не вучаць такому. Нас вучаць выбіраць вось, па сутнасці, у колькі там год, у 16 выбіраць сабе, а кім ты будзеш пажадана ўсё жыццё. Тут неяк прыеднуюся да цябе. Да, але гэта было цікава з таго пункту гледжання, што я зацепілася за гэтую генетыку. Гэта быў рэальна вельмі класны лабараторны курс. Мы там скрэшчвалі дрозафілаў, нейкія генетычныя мутацыі. Проста вельмі цікавыя навуковыя даследаванні. Нас вучылі пісаць навуковыя тэксты, і гэтыя скілы я дагэтуль выкарыстоўваю. Ну і нейкім чынам паўстала пытанне. У меня быў такі экзістэнцыяльны крызіс, я там пражыла, калі я не ведала, што я раблю тут увогуле, кім мне быць, ніякой прафесію я не вучуся здесь. Але вырисоўваліся нейкія рэчы, которые мне былі цікавыя. А можна тут пытанне? Прабач, а вот ты атрымліваецца, у тебя былі там твае калежанкі, калегі, а як ім было? Па сутнасці, вот я просто думаю, наколькі это такая культуралагічная гісторыя, что ты кажаш, была, или это твоя асабістая гісторыя, вот, а как было у іншых? Яны таксама заганялі, что блин, а хто, як, или яны как-то больш спакойней да гэтага ставіліся? Як па адчуваннях? Это твоё, или это такая больш наша вот? Я думаю, что гэта адказ, гэта што гэта і я, і наша культурнае асяроддзе. Я шмат пра сябе зразумела ў гэтай сітуацыі крызісу, што дакладна я люблю, калі ў мяне канкрэтныя шляхі, канкрэтныя крокі перада мной, і вось я ведаю, куды я іду. А па-другое, я думаю, што это канкрэтна ўплыў культурнага асяроддзя, калі ва універсітэтах у Беларусі, у нашых краях ты не вывучаеш нейкія веды, а ты вывучаеш прафесію. Я не магла прызвычаецца да вось гэтага канцэпту, который насамрэч класны і вельмі можа тебе ўзбагаціць, калі ты ведаеш, як яго прыняць і па-англійску take advantage of it, як яго інкарпарыраваць для сябе, для сваёй пользы. Я не змагла гэтага зрабіць. Ну і прыйшлося думаць, што далей. І на той момент 21, да? 20. Ну, мне 21, альбо 20, альбо 21, я не памятаю. Зараз мне 27 для спраўкі. Нет, мне на гэты момент мне 19. Я не ведаю. Потому что 20 гадоў я ўжо празднавала ў Празе. Святкавала ў Празе, я ўжо 20 гадоў. Такім чынам мы трошечку пераблыталі таймлайн, але разам з тым. Мне 19 гадоў, я ў Лос-Анджелесе, не ведаю, на каго я вучуся, не ведаю, як мне прынесці пользу ў гэты свет. А яшчэ адным момантам экзістэнцыяльнага крызіса было тое, што вось ты калі ў Беларусі, альбо нават у гэтых каледжах, ты атрымаў стыпендыю, і ты самы круты чувак у сваім асяроддзі. А ў Лос-Анджелесе туды прыехалі ўсе крутыя чувакі з усяго свету, каб нешта даказаць. І акрамя таго, ты знаходзішся проста як мага далей на западзе. Это просто самая западная кропка, дзе ты можаш знаходзіцца. І мне было ў гэтым складана з таго пункту гледжання, што не было свабоды. Вось калі я б думала пра гэтую сітуацыю ў грамадстве, не было свабоды штосьці новае прыдумаць альбо новае змяніць. Што ты ўжо знаходзішся ў месцы, дзе ўсё прыдумана, ўсё зменена, і ты ўжо як бы на вяршыне прагрэсу. І гэта было непрыемна. І калі я думала пра Беларусь, дзе ты з'яўляючыся проста адэкватным чалавекам,
твой патэнцыял штосьці зрабіць настолькі больш вялікі, чым калі ты з'яўляешься такім же чалавекам у асяроддзі, дзе вакол цябе проста вельмі шмат рэсурсаў. Ну, я пачала думаць пра гэта, што мой рэсурс вось недзе дома, пабліжэй да дома будзе больш карысным, і мяне стала гэта прыгнячаць, што ў Амерыцы я не патрэбная. І што яшчэ, ну і быў эсэнцыяльны ўнутраны крызіс, што я не ведаю, кім мне быць, я не ведаю, як прыносіць карысць на зямлі. І было, і я прыйшла да 2 адказаў. Першы адказ быў быць доктарам, другі адказ быў быць настаўнікам. Ну, слухай, не тое, каб палярнасці нейкі. Да, ну, зусім не. Я зараз разумею, што, канешне, гэта безглуздзіца, таму што шмат у свеце карысных прафесіяў, которые просто прыносяць карысць кожны дзень, і это быў такі абсалютны максімалізм, думаць, што вось толькі настаўнікі, толькі доктары вось прыносяць карысць. Але каб быць настаўнікам, трэба было ведаць, што ты хочаш выкладаць. Я гэтага не ведала. Каб быць доктарам, можна было просто навучыцца, просто сесці, ўсё вывучыць і стаць доктарам. Ага, то самае слово, которое тут патрэбна. Просто сесть і вывучыць. Да, ну, калі мяне прыпёрла, так сказаць, калі быў такі цяжкі псіхалагічны момант, я была гатова на карэнныя змены ў сваім жыцці. І з ліцэя, яшчэ з ліцэйскіх часоў, мяне нейкім чынам засталося шмат сяброў з хімія-біялагічнага профіля, дзе шмат, которые з іх сталі дактарамі. І я на той момант 10 мед. Ну, яны на той момант вучыліся, да. І некаторыя з іх вучыліся ў Празе, і я бачыла, што ім там кайфова, што там весела вучыцца, што яны атрымоўваюць карысную прафесію. Ну, в прынцыпе, якая была да мяне блізка, да? На гэты момант я ўжо зразумела, што мне падабаецца біялогія, што мне падабаецца генетыка, і адначасова з гэтым я любіла розныя гуманітарныя рэчы і добра ў іх арыентавалася. І ввогуле я экстраверт і люблю людзей. І такім чынам мы прыйшлі да адказа, што трэба стаць доктарам. Это да пытання, як ты там апынулася, да? І вось яно. Быў адказ на самае першае пытанне ад Тані Дзімчук. Як вы вырашылі стаць доктарам? І вось ты ў Празе, табе 20 уже 10, да? І ты трапляеш... Я думаю, што я самы стары чалавек, который пачынае вучыцца на медыцыне. Это на той момант ты так думала? Да. Ну, ты калі ў Беларусі, там, Беларусі усе пачалі вучыцца ў 17 гадоў. Да, і ўжо на 3-м курсе універу, а ты толькі зразумеў, кем ты хочаш быць, і толькі вось робіш першыя крокі і паступаеш на першы курс меда. Колькі вучыцца ў медзе в Празе? 6 гадоў. 6. Пасля, каб стаць доктарам з ліцэнзіі, яшчэ 5. Каб стаць доктарам, которым хочу стаць я, яшчэ 3. Колькі табе яшчэ ўсяго засталося? Ну, я прайшла 6 гадоў медыцыны універу, я прайшла 1 год з першых 5, і пасля яшчэ 3. Ну, гэта каб атрымаць ліцэнзію, каб там ужо быць самастойным доктарам. Я думаю, што гады праз 2, праз 3 я змагу працаваць у сваёй сферы рэпрадукталогіі, которая мне вось падабаецца. Вау. Я все яшчэ чамусьці, ведаеш, так завісла на слове «проста». Просто трэба было все вывучыць. І вось ты, калі прыняла гэтае рашэнне, атрымліваецца ты з нуля, я нават калісьці сама пра сябе думала, што я там таксама думала, што там паступаць, а потом такая, боже, это ж трэба прям з нуля всю праграму вывучыць. І вот і мне падавалася это таким складаным. І вот гэта было вельмі складаным. Это было адной з самых цяжкіх рэчаў, которые я рабіла ў жыцці. Я з нуля вывучыла хімію, біялогію, фізіку на паступленне. Ну і паступіла. А колькі часу? Вучыць как прям... Я не бачу, што мои вочы ці не. Ну, гэта была тытанічная праца, але яна была падсцёгана тым, што я ведала, што мне трэба знайсці сэнс для свайго жыцця, і што у мяне ёсць вялікі патэнцыял, который мне у нейкі момант загарэлася як бы ідэя, куды прымяніць. То бок, гэта была вельмі вялікая матывацыя, так скажем. Ну, я дэтэрмінаваны чалавек, который, калі штосьці там придумаў, і самую великую, не ведаю, як это назваць, цяжкую рэч, то, в прынцыпе, я здольная, напэўна, гэтага дасягнуць сваёй працы. І мне гэта падабаецца. То бок, мне падабалася, што тут можна проста сваёй працай чагосьці дасягнуць. Таму што ёсць розныя прафесіі, дзе, напрыклад, розныя мастацкія прафесіі. Ты павінен адчуваць, бачыць, і твой інструмент, ён недзе ўнутры, і табе трэба там нейкім чынам
невядома якім развіваць свае струны душы. А тут мне падабаецца, я шчаслівая тым, што я гэта зразумела, што вось такі мой характар, што у мяне ёсць там факты, у меня ёсць, я абапіраюся на нейкую сістэму, нейкія веды, которые былі даказаны, даказательная медыцына. І вось я аперырую гэтым, і я як бы такі даю свой адказ, напрыклад, альбо мой дыягназ, да, на аснове вельмі канкрэтных рэчаў. І увогуле я лічу, што я лічу вельмі вялікім скарбам, што я атрымала такія фундаментальныя веды. Як тебе вучылася? Ой, гэта былі самыя кайфовыя 6 гадоў. Я ведала, куды я іду, у меня былі там экзамены, все гэтыя прадметы, калі ты было асаблівае такое насалоджванне ад таго, што ты ведаеш, што ты вучыш, і табе гэта ўсё спатрэбіцца. Я атрымлівала асобую асалоду ад таго, што я ведала, што ўсе мае веды, ўсе прадметы, якія я вучу, мне спатрэбяцца. Таму што вось я буду ў сітуацыі, калі вось чалавек перад мной будзе нешта балець, і там нейкі орган, который я вывучыла, мне вось трэба будзе пра яго заўсёды думаць. А ў які момант спецыялізацыю абіралі? Ну, ты абірала. Не было такога, каб трэба было абраць спецыялізацыю, як у Беларусі. У мяне дыплом медыцына універсітэс докторе. На латыні, типу, агульны доктар. І пасля выпуску, калі я вывучыла все сферы медыцыны, я спецыялізіруюся. І вось, каб спецыялізироваться, то ты просто заступаешь на працу у аддзяленні, у сферы, дзе ты хочаш працаваць, дзе ты хочаш спецыялізироваться, і ўжо пачынаеш вучыць сваю сферу. На практыцы ўжо менавіта. Просто на практыцы. Ну, як бы я ведала, што хочу быць гінеколагам, і я хадзіла на там... Ну, 10 на 4 курсе з 6 я паўставила ўжо пытанне, што трэба нейкім чынам дадаваць да свайго партфоліо нейкія, напрыклад, актыўнасці, которые бы больш показалі, што я дзесьці кудысьці іду ў глыбіню. І я запостила пост на Фейсбуку і спытала, хто адгадае, што я адкрытая для вашых прапановаў, якім доктарам мне быць, хто адгадае, таму я абяцаю пажыццёвую сабскрыпцыю на мае бескаштоўныя парады пра здароўе. Ну, я думаю, што да. Вось. Ну, і пачалі пісаць неўролог, там... А ты ўжо на той момент ведала? Не, я на той момент не ведала. Мне трэба была падтрымка кам'юніці, мне трэба была падказкі, да. Мне было цікава, што кожны чалавек з маіх сяброў, там было, напрыклад, 50 каментароў, напісаў, што яны пра мяне думаюць. Ну, некаторыя напісалі гінеколага, ніхто не напісаў рэпрадуктолага. Вось. Гэта не самае відавочнае, мне падаецца. Калі ты думаеш, каким доктарам, ну, вот я, напрыклад, не з медычнай сферы, мне падаецца, вот прям рэпрадуктолог, ну, это такое прям адгалінаванне. Да, ніхто пра гэта не падумаў, ну, і... Я б хацела, каб нікому з маіх сяброў не спатрэбілася рэпрадуктолог, але калі камусьці спатрэбіцца, то звяртайцеся праз 2-3 гады. Ну, парады ўжо, я так разумею, дзесьці штосьці ты ведаеш і разам з тым. То бок я не ведала, а пасля нейкім чынам... Так, а табе параілі? Ну, прям в каментах? Мне параілі быць гінеколагам. Чытала кожны камент і думала, што я на гэты конт адчуваю. І вот я думаю зараз пра гэты момант, калі я вырашыла быць гінеколагам, я не магу яго просто так вось прямо ухапіць, але гэта было такое рацыянальнае разважанне. Гінеколагі працуюць больш з жыццём, чым са смерцю. Мне кожны дзень на працы нараджаюцца дзеці з маіх рук. Гэта пазітыўныя моманты. Я некалькі раз на дзень кагосьці віншую з чым-небудзь. Падтрымліваю. Канешне, у гінекалогіі ёсць і анкалогія, дзе людзі паміраюць, і таксама у нас паміраюць людзі, пацыенткі, але не так часта. Мне вельмі прыемны кантынгент людзей, з которыми я працую. Гэта заўсёды жанчыны, которые заботяцца сваім здароўем, з большасці. Яны маладыя ў акушэрстве, гэта маладыя пацыенткі ў рэпрадуктыўным узросце. Вось, я так няк падумала, што гэта прыемная, пазітыўная сфера медыцыны. І акрамя таго, я феміністка, я падтрымліваю жанчын, і мне было прыемна думаць пра тое, што вось, напрыклад, як рэпрадуктолог я змагу дапамагчы жанчыне зрабіць нешта, чаго яна дагэтуль не магла. Напрыклад, зацяжарыць, стварыць сям'ю. То бок, што я буду нейкім чынам дапамагаць жанчынам. Я прям так, знаешь, это мне так прям тепло мовіла. Не ведаю, калі я слухаю зараз. Почекай, яшчэ ёсць одна мысля, што акрамя таго, рэпрадукталогія гэта даволі такая
кантраверсійная сфера, дзе праводзяцца там не только эксперыменты на эмбрыёнах, але вось мы працуем з эмбрыёнамі, з людскімі клеткамі, з аплодотвареннем па-за целам. Гэта ўсё заўсёды, калі я гэта дзесьці кажу, пра што я хочу стаць рэпрадуктолагам, выклікае розныя дыскусіі. А што кажуць? Ну, тыпу, што это не этычна? Дзеці з прабіркі, не этычна, тыя, каму нельга цяжарыць, так ім і трэба, гэта ж нешта карма ў іх там А так Бог так вырашыла, Бог так велеў, што розныя такія бязглуздзіцы кажуць, і мне цікава ўступаць у гэтай дыскусіі. Мне цікава, што вось у мяне такая кантраверсійная сфера будучая, дзе можна паўплываць на людзей і можна удзельнічаць у цікавых размовах этычных. Атрымліваецца, зараз ты працуеш акушэркай-гінеколагам і праз 3 гады ўжо будзеш рэпрадуктолагам, то бок, таму што зараз ты вучышся. Это так адбываецца? Я так планирую. Я працую зараз у звычайнай бальнічцы, дзе я ў асноўным працую ў роддоме, дзе я прымаю роды, бо там я веду прыём цяжарных пацыентак, альбо веду прыём экстранных пацыентак. І з гінекалагічнымі праблемамі таксама, не толькі цяжарных. Раблю ультразвукі, аперирую, раблю аборты, раблю розныя дыягнастычныя біопсіі, аперацыі. Недавно я вырезала пневматычную цяжарнасць, і гэта вось такая была аперацыя, якой я ганаруся. То бок ты хірург. Па сутнасці, калі ты робіш аперацыю, то бок ты яшчэ і хірург. Так, гінекалогія — гэта хірургічная спецыяльнасць. Мы хірургі. Я хірург. Я Саша, выпускніца ліцэя гістарычнага факультэта, хірург. Прайшло колькі? 8 гадоў з выпуску? Не, ўжо прайшло 10 гадоў з выпуску. Я стала хірургам. Я вельмі захапляюся. Зараз, ведаеш, у меня вельмі шмат захаплення. Я так, знаешь, я прям сижу, да ладно, боже. Ты поведаеш, тому што, мало... Не ўсё так радужна, гэта так гучыць класна. Насамрэч, вельмі складаная прафесія, мне вельмі ментальна цяжка. Калі можаш распавесці пра тое, пра вот этот вот адваротны бок гэтай прафесіі. І потым у меня будзе пытанне трошкі ўсё ж такі за светлы бок, але разам з тым. Што ў гэтай прафесіі ты кажаш, пра цяжкасці, это пра што? Да, гэта трындзець складана. Я не ведаю, якая прафесія можа быць больш складанай. Ментальна вельмі цяжка, што ты працуеш за здароўем чалавека і несеш за гэта вельмі вялікую адказнасць. Тваё рашэнне можа прывесці да нейкіх паслядоўнасцей вельмі цяжкіх для жанчыны. Напрыклад, у родах это ўсё экстраннае рашэнне, которое тебе трэба прымаць. Ты бачыш, як людзі пакутаюць, людзі ім больна, і ты ішоў у прафесію з тым, што ты будзеш з імі дапамагаць, і насамрэч вельмі часта ты не можаш дапамагчы і нават не ведаеш, як дапамагчы. І гэта цяжка прымаць, складана вельмі. Ты сутыкаешся з такім бессіллем. Абсалютна. І у гінекалогіі я вось недавно пачала яшчэ заўважаць, што ты сутыкаешся з тым, што ты нават даследаванняў такіх няма, альбо часто, мне не ведаю, як у вас, але я бачу ў інстаграме, там, што жанчынам не даюць абезбольваючыя, напрыклад, альбо... і, напрыклад, просто з пункту гледжання навукі нельга праводзіць эксперыменты на цяжарных жанчынах. То бок усе лекі, которые мы падаем цяжарным жанчынам, мы, у прынцыпе, не ведаем. Не былі так патэставаны, як лекі, которые падаем мужчынам, у которых баліць прастата, напрыклад. Блин, вот это ты зараз, знаешь, это такая вот видовочная, да, то, что кажуць про инсайт. По сутнасці, сапраўды ж никакие, тесты не робяць. У нас ёсць вынікі, напрыклад, таких так званых рэтроспектыўных даследаванняў, калі так гэта жанчыны атрымоўвалі лекі, і мы пасля глядзелі, што з імі здарылася. Але тыя жанчыны, которые атрымоўвалі гэтыя лекі, яны не ведалі, што з імі здарыцца пасля. Не ведаю, як это лепш. Окей, але зразумела. У нас ёсць гістарычнае дадзенае, што вось некаторыя жанчыны атрымалі парацетамол, і з імі нічога не здарылася. Таму мы можам падаць гэтае лекарства, але прымарна, калі парацетамол атрымоўваў ліцэнзію, яго не тэсціравалі на гэтых жанчынах. І, далей, у гінекалогіі незразумела, ёсць грань, баліць у жанчын вось так павінна балець падчас менструацыі, альбо не павінна. І, усе галоўныя дактары — гэта заўсёды мужчыны, часта мужчыны. Галоўныя свяцілы навукі, людзі, которые становяцца прафесарамі, гэта часцей за ўсё мужчыны. Напрыклад, на маём аддзяленні нас, напрыклад, 20 дактароў, можа 18, і з іх 3 мужчыны.
все остальные жанчыны, і вы можете падумаць, хто у нас галоўныя хірургі, хто аперыруе больш за ўсё аперацый на год. Гэта, канешне, мужчыны. І, канешне, за выдзяленнем у нас мужчыны. З гэтым таксама звязаны мае цяжкасці. Я баюся, што як жанчыне не свеціць так шмат у вось гэтай прафесіі, што мне трэба прыкладаць больш намаганняў. У меня вось такое адчуванне. Але, канешне, паглядзім, як моя кар'ера панясецца далей. Але проста калі ты глядзіш, хто твае босы, і ты глядзіш, што гэта не жанчыны, і ты глядзіш, на якіх пазіцыях застаюцца жанчыны, гэта не дае табе сігнал як маладой доктарцы, што ты вось таксама здольная, таксама дастойная быць на вышэйшых пазіцыях. Ну, на жаль, дыскрымінацыя існуе, прычым па ўсім свеце. Я раней неяк думала, што это можа там Еўропе, на захадзе не так, але потым такі. Да, я бы нават сказала, што больш, чым у Беларусі, вось у медыцынскай сферы. Я не працавала ў Беларусі, але у нас, жанчыны дактары, жанчыны-прафесаркі, жанчыны за аддзяленнем, главврачы, гэта нармальная увогуле нармальная з'ява, мне здаецца. А тут, мне здаецца, гэтага менш. Не ведаю. Я спецыяльна падлічыла, колькі я працавала ў кастрычніку, і гэта было 250 гадзін за месяц кастрычніку. У меня было 5 начных дзяжурстваў па 24 гадзіны, і да гэтага я працую нармальны 8-гадзінны працоўны дзень з 7 до 3. З 7 гэта таксама, у хірургічных прафесіях мы просто пачынаем аперацыі рана. Пачнецца пацыент, мы пачынаем аперацыю. Я просто прачынаюся кожны дзень 5:40, каб быць на працы ў 7. Вось, і такім чынам, калі я адслужу вось гэтыя 24 гадзіны, то... Реально адслужу, походу. Да, па-чэшскі дзяжурства гэта служба. Вось я кажу, я іду на службу. Калі я адслужу, у мяне ёсць вольны дзень, але гэта, раніцай наступнага дня я іду домой, я не іду далей працаваць. Але гэта не настоящий вольны дзень, не сапраўдны вольны дзень, таму што ты просто як овощ. Ты альбо спіш до 3 гадзін дня, альбо ты нейкі там свае вырашаеш справы, але максімальна я магу схадзіць там на пошту, на некую адміністратыўныя рэчы вырашаць. Это не паўнацэннае твоё жыццё, не паўнацэнная энергія ўвогуле. Слухай, я так ведаеш, зараз, калі вельмі так шмат расказваць про work-life balance, про то, как важно вот это. І зараз то, што ты расказваеш, это, это работа і ёсць жыццё. Таму што, па сутнасці, часу, просто тупа часу вольнага ад працы, яго мала. І я так тут... Як ты гэта вывозіш? У пачатку, калі я толькі прыйшла, вось першыя месяцы працы, я реально прыйшла з тым, што все, я буду доктаркай, гэта будзе маё жыццё. І я сутыкнулася з тым, што у меня былі вялікія чаканні ад таго, што моя праца будзе, і яны не спраўдзіліся. Это не было так феерычна і ваўна, як я сабе прадстаўляла. І гэта для мяне таксама было вялікім ударам, таму што я реально думала, я поставила вельмі шмат на кон, што моя праца пачне мяне вельмі напаўняць, і я вось гэта будзе маё жыццё. І гэта было неправільна. І, канешне, у момант, калі я перагрупіравалася і пачала там гуляць у тэніс, вярнулася да сваіх хобі, калі я сыходзіла з працы, я переставала думаць пра свае пацыенткі, пра сваіх пацыентак, то, канешне, маё жыццё наладзілася, і мне стала легчэй жыць. Але чуеш, што нібыта такі быў момант расчаравання, да, такого вот. Калі ты 6 гадоў нешта мэтанакіравана робіш, і у тебя уже фарміруецца некая мара, некае прадстаўленне, і яно, было у мяне, канешне, такое... ты просто 6 гадоў пра нешта вельмі моцна марыш, і пасля прыходзіш, і яно, канешне, кажацца іншым. Яно, канешне, стане іншым. Апынецца іншым, да. І ты самы малодшы доктар на аддзяленні, табе даюць самую чорную працу, табе трэба ўсяму навучыцца, ты там... Наколькі чорную? Наколькі чорную? Адміністратыўную. Ты не ідзеш аперировать самыя цяжкія аперацыі. Гэта робіць самы старэйшы доктар з 25 гадамі аператыўнай практыкі. А ты вучышся па крупіначцы, у тебе няма голасу, ты пакуль што не мае у тебе досведу, каб нешта там вякаць. Напрыклад, скажем так, хаця ты думаеш, што ты такая зорачка, ты там вучыў усё на десяткі, все даследаванні прачытаў, але у тебе 0 разумення, як гэта ўсе генетычныя даследаванні пасля выглядаюць на пацыентце. Ты вучыў увесь час тэксты розныя, факты. І гэта шок, это вялікі шок, потому што ты 6 гадоў нешта вучыў і думаў, што ты звезда, а ты кацёначак.
Ці помніш ты свайго першага дзіцёнка, якога ты прыняла? Я вот калі рыхтавалася да размовы з тобой, это вот пытанне, которое першае. Я не ведаю, мне столькі просто, ведаеш, нейкая магія просто. Мой першы дзіцёнак, я яго прыняла яшчэ як студэнтка. І гэта не было на працы. Але, канешне, я гэта памятаю, што было шмат эмоцый, але я не расплакалася, але бацька, который быў таксама на родах, расплакаўся. Гэта было вельмі міла. Хлопчык ці дзевачка, хто там быў? Вось зараз не ўспомню. Яны 1:0 выглядаюць. Але я памятаю сваё першае кесарева сячэнне. Гэта такі вялікі крок у прафесійным жыцці маладога гінеколага, калі ты ўпершыню робіш вось эту вялікую аперацыю. Зараз я ўжо такіх зрабіла некалькі і ўжо там ведаю, што куды засоўваць, але ўпершыню было вельмі страхова, трасліся рукі. Але калі я это ўсё зашыла, яно выглядала вельмі прыгожа, тому што я, конечно, трэніравалася перад тым зашываць, як там трэба шываць, таму што карацей, калі я рука там, да. Калі я пабачыла вось вынік сваёй працы, што мама ляжыць з дзіцёнкам, я зашыла гэтую рану на жываце, мы спаслі дзіцёнка, таму што быў экстрэнне кесарева ўначы, то гэта, канешне, было неверагоднае адчуванне такога істотнасці тваёй працы. Часта такое адчуваеш? Просто мне здаецца, это адна з такіх прац, асабліва то, пра што ты распавядаеш, то, што ты дапамагаеш жыццю з'яўляцца, знаеш, на такое прям... Я чакала, што мне будзе больш такое адчуванне, думала, што гэта будзе проста фонтан сэнсу жыцця, але гэта таксама шмат руціны, таксама шмат розных дакументаў. Дзеці нараджаюцца, у нашай бальніцы нараджаюцца 3 дзіцёнкі за дзень максімальна. Яны у большасці нараджаюцца ўначы. Таму я вельмі люблю гэтыя свае дзяжурствы службы 24-гадзінавыя. Это мой самы любімы тып працы. Потому што я прыходжу, там пасля 3 усе сыходзяць, і я застаюся адзін доктар, і яшчэ ў мяне ёсць старэйшы доктар на тэлефоне, які знаходзіцца ў бальніцы, але ўсё прыходзіць да мяне, і пасля, калі я штосьці не ведаю, я тэлефаную старэйшаму. І вось гэтае адчуванне таго, што я ўжо магу нешта вырашаць, і што вось я веду роды, і што вось мы нарадзілі дзіцёнка, і зараз не трэба зашыць пасляродавыя разрывы, і што я магу гэта зрабіць. Вось гэта адчуванне раніцай, калі я ведаю, што вось я з гэтым савладала, мы там нарадзілі 3 дзяцей, і калі я гэта на 5 мінутцы раніцай аддаю рэпорт, гэта вельмі прыемнае адчуванне, і я стараюся яго складваць у капілачку сваю душу па крупіцы, збіраць вот это нейкую асалоду, тому што насамрэч сярод людской болі, сярод нейкіх праблемаў, з якімі да цябе прыходзяць, гэтага не шмат. І гэта трэба збіраць па крупіначкам. Не ўсё так рамантычна, як вы можете думаць. Гінекалогія, дзеці нараджаюцца, дзеці паміраюць. Я ўжо вяла роды, напрыклад, мёртвага дзіцяці. І гэта таксама часть працы. Як ты з гэтым спраўляешся? Напрыклад, у працы псіхолага альбо псіхатэрапеўта у цябе заўсёды супервізія. Ты не можаш працаваць без супервізіі, і там абавязкова свая тэрапія павінна быць, щоб вытрымліваць весь той боль і пачуць іншага чалавека. У дактароў, наколькі я ведаю, абавязковай супервізіі псіхалагічнай няма. А як ты гэта вывозіш? Менавіта эмацыйна? Вельмі цяжка. Я хочу прызнацца, што першы год, зараз ужо пайшоў другі, напрыклад, 9 месяцаў мне было вельмі дрэнна. І ментальна складана, але у большасці з таго, што ты просто не ведаеш, што рабіць з большасцю гэтага болю, які ты бачыш. Ты не ведаеш усё, і ты толькі вучышся, і у тебе вялікая адказнасць. Карацей, мне было вельмі цяжка на пачатку майго кар'ернага шляху. Я памятаю, што на другі тыдзень маёй працы, калі ў мяне ўпершыню здарылася камплікацыя, быў асложненне, вялікае асложненне падчас родаў, я тэлефанавала на лінію падтрымкі для медыкаў, крызісны для сябе момант, я рыдала, і мне там падтрымалі, просто такую крызісную інтэрвенцыю зрабілі. І зараз я пачала хадзіць на супервізію для людзей, працуючых з перинатальнымі стратамі. То есть такое ёсць? Такое ёсць, але гэта, можа быць, 1% дактароў гэтым карыстаецца. Я схадзіла на одно заняцце, мне спадабалася, і мне прапанавалі персанальную супервізію. Я думаю, што гэта будзе мне вельмі карысна, але гэта абсалютна не звычайная практыка ў медыцыне у дактароў. Насамрэч, добры доктар не прапускае праз сябе ўсе гэтыя пачуцці, гэта не так, як у псіхатэрапеўта. Мая задача гэта проста медыцынскі вырашыць праблему і хутчэй хірургічна і аказаць падтрымку гэтай жанчыне па меры
сваіх схопнасцяў. І я думаю, што ў мяне гэтыя схопнасці, здольнасці ёсць, але я не адчуваю, каб мяне гэта вельмі моцна неяк паглашчала нейкія негатыўныя Я правильно эмоцыі. чую, што ты Я рада, наадварот, што я ім дапамагаю. Это так, как гісторыя, што перад табой фактычна чалавек, і разам з тым гэта кейс, который трэба вырашыць. Менавіта так. Калі б адвярнуць вот эти там 10 год, пайшла б зноў вучыцца на доктара? Не 10, а колькі? Не магу адназначна сказаць, што пайшла б. Я думаю, што ў той момант для мяне гэта было вельмі добрае рашэнне, таму што я атрымала базу пад нагамі, і я вельмі ганаруся тым, што ў мяне ёсць вот этой фундаментальнай веды, і я атрымала нейкую вартасць у сваіх вачах. У меня такое стаўленне можа быць, што трэба рабіць вось самыя вартыя рэчы ў жыцці. Это твой падыход. Это твой падыход да працы. Хаця зараз я была б вельмі рада, калі б я магла рабіць нейкія больш лёгкія рэчы, калі б мне было ок там працаваць недзе дастатковае, так, да? Да, не так складана ў сваім жыцці працаваць, альбо не такія важныя рэчы рабіць у сваім жыцці, і каб мяне гэта напаўняла. Але насамрэч, не то, каб мяне зараз напаўняе супер да краёў быць доктарам. Насамрэч. Канешне, гэта вельмі істотна, я вельмі ганаруся тым, што я доктар. Я думаю, што раблю карысную рэч, але яно апынулася не так. Яно не апынулася, што гэта реально я атрымала сэнс жыцця і вылечылася ад экзістэнцыяльных праблем. Яны ўсё роўна засталіся. Я просто, ведаеш, как-то думаю, для чалавека асабліва, такога апантанага, да, то бок з вялікай энергіяй. І хто з нас не быў романтыкам і ідеалізаваў нейкія прафесіі 18-18 год. Просто, нейкі момант сутыкнення з рэчаіснасцю, і яно, я как-то, знаешь, по-свойму разумею, пра што ты кажаш. Пра пэўныя расчараванні, знаешь, как это, што ў людзях, што ў прафесіях, і што не так всегда. Мне вельмі падабаецца, што я працую з рэальным жыццём, што гэта нешта не віртуальнае, што гэта рэчы, з которымі я працую, рэальна існуюць, і я бачу вынік сваёй працы. І ў прынцыпе я вельмі рада, што я апынулася ў гэтай сферы. Яна мяне як бы напаўняе. Я думаю, што гэтаму можна прысвяціць усё жыццё, і вельмі цікавыя рэчы пражыць вось за сваё працоўнае жыццё. Ты ўжо просто пра это сказала, да, і пра планы, ты пачынала з гэтага. Атрымліваецца, якія зараз на тваім шляху кар'ерным, калі так падытожыць планы? Мае планы гэта выйсці з ценю цэнтральнай раённай бальніцы. Гэта таксама яшчэ, дарэчы, цікавая гісторыя, як я там апынулася. Раскажаш? Раскажу, конечно. Я з Мінску, але дзяцінства і мая сям'я паходзіць з гарадку Беразіно. Мая там цёця працавала медсестрой Брязінскай ЦРБ. Такія байкі травіла, які там рэанімацыі, там з гэтымі дактарамі, з хірургамі, што яны там вытваралі. І ў маленькім гарадку быць медыкам гэта вельмі такая рэспектабельная рэч. Да цябе прыязджаюць там, калі ты на гародзе капаешся, каб ты дапамог. І ў мяне было такое романтычнае прадстаўленне. Можа, бачыш ужо тренд, да, што мяне узнікае часта некае романтычнае прадстаўленне, я просто за галавой туды іду, і яно аказваецца трошку не так. Але заказваецца вельмі цікава, і кудысьці мяне гэта прыводзіць. Я вось вырашыла, што паеду... У мяне было романтычнае прадстаўленне, што я буду вясковым доктарам, сельскі врач, што вось буду падымаць цыліну, што мне ўсе будуць рэспектаваць. І я реально пераехала у гэты маленькі горад і жыла там год, і ездзіла на працу на ровары, і ў мяне была свая... Это дзе было? Пачакай. Это была ў гэтым маленькім горадзе, дзе зараз... Я там ўсё яшчэ працую, але я зараз езджу туды з Прагі. То бок ты магла працаваць у Празе? Але ты выбрала працаваць не ў Празе? Але я першае сваё працоўнае месца выбрала маленькую бальніцу. Таксама з таго разліку, што я там больш навучуся. І з таго, што ўсё ж такі цыліну падымаць. Да, і цыліну падымаць. Казалася, конечно, не так, але было прикольно там, калі ходзіш у мясцовы бар, то мяне там называлі пані доктарка, вам як звычайна, як каньяку. Да. Или калі просто прыходзіш у карчму і кажаш, усе доктор, ты такі, вау. Слушай, это реально приемно. Это приемно. Это дадае сацыяльнага статусу, конечно. Я карыстаюся гэтым. Я кажу, што я доктарка ў месцах, дзе мне паможа. Боже, калі, ведаеш, ты зараз, знаешь, это, як я в этом стендапе, да, типа женщина, которая народила детенка, в принципе, это там какой-то, я помню, какой-то дурацкий стендап был, мужчина такой говорит, господи, если бы из меня вышел человек,
человек, я просто обходил бы и до конца жыцця рассказывал, что из меня вышел человек. Так я вот ведаешь про тебе, калі б я пробила кесарем и допомагала людям нараджаться, я просто обходила и казала: ребята, эти руки. Да. Карцей, гэта таксама вось да культурных адрозненняў. Я з Беларусі, я працую ў Чэхіі, і я тут канкрэтна адчуваю, што я культурна адрозніваюся. І, напрыклад, у мяне ёсць такое жаданне вось там, ну, паганарыцца сабой, альбо там сказаць вось свае дасягненні, а тут гэта не прынята. І я з-за гэтага сутыкаюся з нейкім нават непаразуменнем і непрыняццем у калектыве. Ну, то бок чэхі не любяць ганарыцца, да? Ну, нельга высоўвацца неяк. А вось у мяне шмат энергіі, я что-то подумала, что в Беларусі таксама высоўвацца такое сабе. Я думаю, что это такое, да, ведаеш... Может быть, гэта з-за таго, што я эмігрант, што мне трэба вось прасоўвацца, потому што я жыву як бы адна ў чужой краіне, што я вось проста ўжо... Ну, і ў Амерыцы я там, может быть, вучылася, может быть, за гэта, я не ведаю. Але ў мяне, ну, я люблю пра сябе заявіць, там, казаць. А я супер разумею тебе. Да, мне гэта прыемна, але ў мяне за гэтага траблы на працы, і людзі думаюць, што я выскачка. Да, это такі заўсёды момант, што заяўляеш пра сябе заўсёды сутыкнешся з тым, каму гэта вельмі не падабаецца. І разам з тым это адаптыўны механізм, фактычна. Ну, типу, мне ж трэба тут как-то. І, значит, ты поехала замест Прагі, значит, поехала в эту вот... Мы так закольцевали сюжет гарадок типа Осипович. Атрымліваецца, што я просто запытала пра планы, то бок ты кудысьці пераехаць хочаш? Да, я хочу вернуцца ў Прагу, я хочу працаваць у большай клініцы. Мне цікава, мне напэўна цікава нават рабіць нейкую навуку, может быть, некага вучыць. Оказалось, что мне гэта не падыходзіць, хотя год таму я била пяткой грудь, что я такое люблю, что я хочу жить у вёсцы, я хочу жить сярод прыроды, але оказалось не так. Я рада, что я пайшла за гэтым парывам, як я звычайна раблю ў сваім жыцці, але вось ён мяне навучыў таму, што трэба... Ты паспрабавала і зараз... Да, да. Ну і зноў, у гэты момант, калі я выпісалася з універу, і у мяне была ідэя, што мне трэба ехаць і падымаць цыліну, у мяне не было іншай ідэі, у мяне не было іншай нават думкі, што можна па-іншаму зрабіць. Таму я просто не было выбару. Я просто павінна была гэта зрабіць. Але і таксама пра гэта таксама, типа, знаешь, как это I feel your pain, bro. Типа, все, просто калі ты уже разумееш, вижу мэту і просто няма ніякіх перашкодаў. А хто падтрымліваў на гэтым шляху ўвогуле? Хто толькі не падтрымліваў. Як ты пачула, быў шлях вельмі складаны, шмат, некалькі было такіх рашэнняў, которые сам человек без падтрымкі свайго асяроддзя нават не можа правернуць. Я была рада, што калі я вучылася, у меня была магчымасць просто паглыбіцца ў вучобу, тому што, напрыклад, моя мама, у яе ёсць такая філасофія, што калі у цябе ёсць хтосьці, хто цябе можа падтрымаць падчас вучобы, каб ты не працаваў на нейкай шыці-джоб і не марнаваў час, который ты павінен траціць на то, каб вывучыць рэальна карысны рэч на тваё ўсё жыццё, тым, што ты будзеш не дзесьці нешта мыць альбо неяк там працаваць, то ты павінен скарыстацца гэтай падтрымкай. Я вельмі рада, што мои бацькі мяне, конечно, падтрымлівалі падчас вучобы. І зараз мне 27 гадоў, там моя першая зарплата была, рэальная зарплата мне была, калі мне было 26 гадоў. Гэта немножко crazy вучыць у беларускіх рэаліях, калі людзі там пускаюцца ў 20, яны ўжо там будуць кватэры. І, конечно, я таксама себе параўноўваю з усімі людзьмі, з моімі аднакласнікамі, которые дасягнулі шмат чаго фінансава. Але, мне вось такі шлях. Можа быць, ці ёсць штосьці яшчэ, што хацелось бы сказаць? Не ведаю, мы можам абмеркаваць. Я ж працавала на іншых працах да гэтага. Атрымліваецца, што акрамя вучобы быў яшчэ досвед іншых розных прафесій. Так, конечно, як я казала, што я толькі 3 гады ішла да вырашэння, кім быць. Пасля гэтага я 7 гадоў навучалася, гэта быў час, як бы, за который я павінна была працаваць недзе і грошкі зарабляць. Напрыклад, я в Чэхіі я працавала ў кавярні, каб неяк пачаць размаўляць па-беларуску, па-чэшску. Кожныя некалькі гадоў, летам я кожны год ездзіла ў Беларусь, каб працаваць на фестывале ФСП. Быў такі фестываль даўным-даўно ў Мінску крэатыўнага агенцтва Pocket Rocket. Дарэчы, вельмі ганаруся таксама гэтым досведам, тому што мяне навучыў, што немагчыма не існуе, што можна заўсёды нешта прыдумаць, нешта зрабіць. Это была вельмі класная, весёлая праца. Мне дагэтуль засталіся канекшаны, якімі я карыстаюся. Я тады пазнаёмілася, мне здаецца, з палавінай Мінску.
Я была координатаром волонтераў на фестывале ФСП некалькі гадоў запар. Там я зарабіла сваю першую штуку баксаў, скажем так. Слухайте, ну, молодая леди. Навучылася negotiate your salary, навучылася дамаўляцца пра зарплату. Такія рэчы прайшла школа жыцця, я так гэта называю. Першая. Вось, што яшчэ мне давялося за сваё жыццё рабіць у Амерыцы. У Амерыцы быў цяжкі досвед, страшэнны. Трэба было дзесьці зарабляць грошы на кампусе, ва універсітэце. І я неяк атрымала працу ў бібліятэцы, і трэба было нешта там сканировать и нечто заносить в табличку. Это было так страшно. Это просто я лечила кожные минутки, когда у меня скончится смена, потому что просто там нечто, ну, за компом нечто оперативно так ось пробіла. Тогда я зразумела, что не хочу працаваць у офісе. І, да рэчы, моя праца зараз яна вельмі актыўная. Я бегаю паміж пакоямі, бегаю. Але за компом, да рэчы, я сижу таксама шмат. Я ўсё записываю за комп. І скіл печатання ўсімі 10 пальцамі, гэта можа быць нават самы карысны скіл доктара, так ну, это ж хутка трэба. Я чамусьці ты калі казала пра координатора волонтераў, там, да, вот правда, тут все негашеют з полова Мінска. Я думаю, вот это они охренели, конечно. Размаўляли, а потом такі пра 6 год, фигака, там, типа, а ты уже хірург. Так, да, яны мяне, ну, калі я там пачынала працаваць, першае лета, напрыклад, яны мяне ведалі так, як Сашка, которая бросила універсітэт в Амерыцы, не ведае, што і рабіць. І пасля я такая ім кажу, ну, все, я вырашила быть доктором, пойду вучиться, вось поступила. Они такие, ну и это реально здзіўляе. Да, ну, люди думали, может быть, что я crazy, и, может быть, и так и есть. Ну, я думаю, что шмат людей думала, что я crazy. Ну, и это было реально crazy вырашэнне, але калі не ў 19 гадоў такое прыняць і памяняць сваё жыццё, калі ты думаешь, что ты фундаментальна можаш атрымаць нешта, што тебя зробіць больш шчаслівым і напоўненым. Я просто тады у той час свайго жыцця я шукала сэнс для сябе, і вось я яго такім чынам неяк для сябе сканструіравала. Да, адна для мяне так гучыць, што ты шукала, знайшла і зараз, ну, працягваеш. Так, канешне, я не могу сказаць, што я 100% шчасліва на сваёй працы. Я бы нават сказала, што я, можа быць, больш нешчаслівая на сваёй працы, чым шчаслівая, таму што, ну, это вельмі складана працаваць з людзьмі, мець такую адказнасць за іх. І, ну, ты просто стукаешься з тым, што ты не ведаеш, якім дапамагчы. Карацей, да, я хочу больш прокачаться, я хочу стаць доктарам, который больш упэўнены ў сваіх ведах. Думаю, што гэта мне дапаможа атрымліваць большую салоду ад сваіх рашэнняў, которые я буду ведаць, што яны больш як бы аснованыя на нейкіх рэчах. Але ў медыцыне, ну, такое ўсё незразумела, гэта не точная навука, не дакладная навука. Все равно павінен трошечки мець некую інтуіцыю. Карацей, не ведаю. Інтуіцыя — это досвед, па сутнасці. Я думаю, што далей будзе цікавей з прагрэсіяй маіх скілоў. Напрыклад, вось я сёння даведалася, што ў пятніцу я раблю сваю першую аперацыю, одну вялікую, ну, такой тып, который я яшчэ не рабіла, з адным доктарам, которого я вельмі люблю. Вось я чакаю, што у нас будзе класны такі камандны досвед. Думаю, што мне вельмі спадабаецца, што я гэтага чакаю. Вось, ну, карацей, планы такія, што крок па кроку паляпшацца і спецыялізіравацца і станавіцца больш упэўненым у сабе доктарам. Дзякуй.